Не пазней, чым за 10 дзён да пачатку бягучага рамонту пад'езда, заказчык абавязаны правесці агульны сход жыхароў дома. На гэтым сходзе вызначаецца пералік і якасць матэрыялаў. Узгадняецца каляровае рашэнне. Абіраецца ўпаўнаважаная асоба ці некалькі асоб ад жыхароў па прыёмцы работ. З кожным уласнікам заключаецца дамова. Па выніках агульнага сходу абавязкова складаецца пратакол. У ім пазначаюцца ўсе рашэнні сходу жыхароў. У пратаколе адзначаюцца і тыя асобы, якія адмовіліся ад заключэння дамоў на бягучы рамонт пад'езда. Але нават калі вы адмовіліся ад падпісання дамовы, вам усё роўна будзе выстаўлена аплата за бягучы рамонт. Так лічаць чыноўнікі і беларускія заканадаўцы.